знайсці, што нас падзяляе, вельмі заўсёды проста. Ну, вось вельмі проста. А знайсці, што нас яднае, што дае нам вось той падмурак, яно складаней, але я думаю, што вось здольнасць нашага народа, нашай нацыі, ну, так гэтага ёсць. Казаць нам, што мы там якая-то такая нацыя, якая менш за ўсіх праляла крыві, ну, прабачце, можа, я бы тут паспрачаўся. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і фармуляваць нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маім госцем, спікерам каардынацыйнай рады Артёмам Бруханом. Прывітанне, Артём. Добрый дзень, Зміцер. Артём, мы не першы раз сустракаемся ў студыі. Тут у нас, ну, пакуль што мы сустракаліся так, робячы эфіры на розныя актуальныя тэмы, і я заўсёды любіў з такой пэўнай іроніяй, але тым не менш і не зусім іроніяй, прыгадваць ваше чынавенцкае мінулае, гэты ваш бэкграунд. Я да яго звярнуся і гэтым разам для пачатку нашай размовы, але не тая, каб вас падкалоць, а каб скарыстацца менавіта вашым досведам, менавіта, ну, ці разуменнем гэтай часткі беларускага грамадства, чыноўнікі. Это ж такое адчуванне, что это как бы людзі увогуле, такая белая костка, асобны клан у грамадстве беларускім, можа дзесьці і народны нават, але зараз вы все нам раскажаце. З такого пункту гледжання, от калі браць сённяшні чыноўнікаў, бюрократаў, яны прафесіяналы сваёй працы. Я там не бяру там лукашысты, яны не лукашысты, просто, ну, вот чалавек працуе на дзяржаве у гэтай сістэме, робіць сваю працу адпаведнасці з тымі абавязкамі, якія яму дзяржава дала. Але тая дзяржава, якую мы маем на сёння, з той ідэалогіі ці адсутнасці ідэалогіі, але такая, як яна ёсць, у гэтых людзей, ну, как бы разуменне, прыняццё, бачанне і ўвогуле такія думкі пра нейкую нацыянальную ідэю на дзяржаўным узроўні ёсць ці няма? Вот вы чулі хоць раз нейкае абмеркаванне гэтай тэмы вот у сяродку чыноўнікаў, там пачынаючы ад працу і працягваючы там карпаратыва, можа быть, нават лазню, там сабраліся чыноўнікі на лазню і так сели такія: а давайте вот мы зараз пра нацыянальную это нашу ідэю. Я жартую, конечно, але вот калі сур'ёзна, наколькі это? Ведаеце, я думаю, што чынавенства гэта той самы такі зрэз грамадства, там ёсць розныя людзі з рознымі поглядамі, з рознай пазіцыяй. Але калі ты працуеш у дзяржапараце, так ці інакш гэта ўсё уплывае на цябе, бо сапраўды розныя там адбываюцца мерапрыемствы, сустрэчы, ну, і палітычнага кшталту, як кажуць, да, там ідэалагічнага, і там абмяркоўваецца вось гэтая размова про тое, ну, вось куды мы працуем на дзяржаву, а вось для чаго? Дзеля чаго? Вось для того, каб там людзям было лепш, ну, умоўна кажучы, такія размовы. Таму трэба працаваць эфектыўней, каб дзяржава была моцная. А для чаго? Ну, вось для того, каб нам усім было потым таксама лепш. Ну, то бок, умоўна кажучы, гэтыя размовы, гэтыя ідэі, гэтая как бы канцэпцыя, дзеля чаго мы існуем і дзеля чаго такая частка грамадства, як чынавенства існуе, яно ёсць, безумоўна. Ну, кожны чалавек, гэта такое філасофскае, можа, пытанне, ну, дзеля чаго ён існуе, і вось калі ты займаешься такой прафесійнай працай, задумваешься пра гэта. Тут уже пытанне ў іншым, хто на якім узроўні, хто як глядзіць на тое ці іншае пытанне, хто займае тую ці іншую пасаду. Ну, напрыклад, чалавек, які там працуе фінансавым нейкім управленні, ён будзе з адной прызмы на гэта ўсё глядзець. Чалавек, які працуе там ось як у сферы гісторыка-культурнай спадчыны, ну, больше культура, гісторыі, а той самай нацыянальнай ідэі, нават аддзел ідэалогіі таксама будзе там больш пра ідэалогію і пра гісторыю разважаць. І гэта было і на карпаратывах, дзесьці і такіх размовах, просто там едзеш там з чалавекам з нейкага мерапрыемства, размаўляеш,
дыскутуеш вось там на гістарычныя тэмы. Я дыскутаваў з калегамі з аддзела ідэалогіі. Ну гэта было, ну то бок гэта тоже таксама людзі, якія яны розныя, але адчуванне таго, што ты займаешься нейкай працай важнай, звязанай з дзяржавай і з дзяржкіраўніцтвам, мне падаецца, дзяржуправленнем, мне падаецца, яно ёсць. Яно ёсць. Ну але наколькі нават у разуменні вось гэтым, як вы кажаце, што ну как бы бачанне таго, што мы працуем на карысць там народу, каб усім нам было лепш і гэтак далей, у гэтым усім нейкае бачанне, разуменне вось менавіта гэтага нюанса нацыянальнае, яно ёсць? Я думаю, што у некаторай часткі ёсць, але галоўнае пытанне ў чым? Вось кожны пад словам нацыянальнае будзе разумець нешта сваё. Хтосьці будзе разумець мову, бел-чырвона-белы сцяг, гістарычную спадчыну Вялікага княства Літоўскага. Хтосьці будзе разумець гэта нацыянальнае, ну вось гэта чырвона-зялёны сцяг, той герб, які існуе, і там Лукашенко, не Лукашенко, неважна, да? Хтосьці будзе разумець, можа быць, змешана гэта ўсё, эклектычна. Але разуменне нацыянальнага, мне падаецца, у розных яго кантэкстах, у розных яго прызмах, яно сярод чынавенства існуе. Нават на бытавым узроўні. Такія выказванні, што вось рускія, там русакі прыехалі, вось там з пафасам ходзяць. Ну, яно было вось гэта зараз... Ну, это можа быць праява хвалёнай беларускай талерантнасці вот у гэтых словах. Ведаеце, вось у дачыненні, напрыклад, там да іншых была талерантнасць, там, да кагосьці менш, да кагосьці больш, але я думаю, што вось гэта такая нацыянальнае жаданне вось замацаваць, што мы ж усё ж такі там дзяржава, і мы ўсё ж такі нацыя, ужо якая, да, з якімі каштоўнасцямі, яно, мне падаецца, ёсць. І кожны, працуючы вось у гэтай сферы, ну ён гэта рабіў таксама, каб зрабіць нейкі ўнёсак, наверное, ўсю стварэнне такой вось нацыянальнай дзяржавы. Але з якімі каштоўнасцямі? Вот давайте вот тут. Пакуль мы говорим не про вас асабіста, мы про это поговорим, а вот агулам, то есть ваше бачанне. І вось тут, мне падаецца, доўгі час было так, што усіх былі розныя каштоўнасці і не трэба было, ну добра, дзесьці табе падабаецца бел-чырвона-белы сцяг, дзесьці ты там слухаеш НРМ на выходных, як кажуць, але працуеш на дзяржслужбе, табе ніхто нічога за гэта не скажа. Ну так, там можа хтосьці там ідэолаг нейкі там коса паглядзіць, але цалкам гэта не было праблемай. Зараз гэта, зразумела, немагчыма. Усё, БЧБшнік, вораг і гэтак далей. І доўгі час гэтыя ідэі, яны там розныя былі. Я упэўнены, што былі і тыя людзі, я нават знаёмы з тымі людзьмі, якія казалі сярод чынавенства, ну, слухайце, ну, Беларусь, да, вось Расія, да. Такія таксама былі. Але ў большай ступені вось тыя людзі, з кімі сустракаўся, гэта такія, ведаеце, людзі, якія кажуць, ну, слухайце, у нас ёсць свая дзяржава, нам трэба яе развіваць, нам не трэба рабіць ніякага там как бы геапалітычнага выбара ў бок Еўропы, бо там штосьці незразумелае. Расія нам блізка, з імі трэба сябраваць. І вось наш такі сцяг, ну такі ёсць, нам падабаецца. І вось гэта, мне падаецца, вось гэтыя каштоўнасці, такія нейкай ступені перафарматавання каштоўнасцяў БССР на сучасны склад, вось мне падаецца, вось гэта было. То бок, а давайте, нават глядзіце, у нас же адзіная краіна, мне падаецца, з постсавецкага прастору, якая засталася савецкай. Ну, саветы у нас кіруюць, у нас ёсць саветы народных, да, там, саветы дэпутатаў, да, і выканкамы. Там ёсць саветы і выканкамы, вось гэта как бы структура ўлады. Ну, ведаеце, ну гэта ж адсечка к таму, што, да, ёсць савецкая, так, як кажуць, да, ментальнасць, але вось такая БССР перанесеная ў больш новы час. І мне падаецца, вось гэтае чынавенства, яно з гэтымі каштоўнасцямі, дарэчы, і как бы, ну, пагаджаецца.
пагаджаюцца, то бок ужо больш такія новыя каштоўнасці там ліберальныя заходнія іх можа пакуль не цікавяць, але сярод маіх калегаў былі тыя, хто вось, ну я, напрыклад, мы больш тогда глядзелі на захад у гэтым сэнсе, давайте там нейкія з захадам, да, і праекты еўрапейскія трансгранічныя запускаць, бо мы разумелі, што мы частка еўрапейскай культуры і разумелі, што вось ёсць там дзесьці пагроза з боку Расіі, давайте вось так развіваць. Былі тыя казалі, што а не що вось гэтыя западнікі, там гэта не патрэбна, давайте лепш з рускімі сябраваць, выбудоўваць адносіны. Былі тыя, хто казалі, слухайце, окей, давайте хітра з усіх, як кажуць, браць. Але Артём, некалькі момантаў. Па-першае, усё ж такі гісторыя, якую мне расказвалі яшчэ ў 19-м годзе падчас запісу праграм, нават першы мне яе расказаў сённяшні палітвязень Александр Федута, потым мне яе троху інакш, але блізкай фармаце пераказвалі і іншыя людзі, якія той ці іншай ступені мелі дачыненне да гэтых працэсаў. Калі ў нулевых, там где-то вот пасля нулевых адразу у адміністрацыі Лукашэнкі з'явілася першы раз думка, што трэба ўсё ж таки нейкую нацыянальную ідэю вось гэтай Рэспублікі Беларусь сфармуляваць, распрацаваць. І гэтую задумку з адміністрацыі спусцілі на пэўныя сацыялагічныя цэнтры. Сацыялагічныя цэнтры, ну, далі нейкую там установку, там што там вот хацелі бачыць. Па-першае, па-беларуску папрасілі ўсё это распісаць, ну, па-другое, там нейкія яшчэ, так бы мовіць, план. І кажуць, пасля пэўнага перыяда прыходзіць кіраўнік это сацыялагічнага цэнтра у адміністрацыю і кажа, нічога не атрымалася, не здолелі нічога зрабіць. Кажуць, як? Таму што, кажа, як не спрабавалі, як не пісалі, атрымліваецца Майн кампф толькі па-беларуску. А чаму Майн кампф, пытаюся я у Фядуты? Ён кажа, таму што асноўная как бы задача, якая давалася, это каб у цэнтр і вот нясучую, так бы мовіць, ось гэтай нацыянальнай ідэі паставіць Лукашэнку, фігуру Лукашэнкі. А як не ставіш фігуру Лукашэнкі, атрымліваецца, ну вот как-то незразумела што. Дакладней, зразумела, але вот как-то мала жыццяздольная і нацыянальную ідэю не вельмі падобная. Наколькі гэта сапраўды так? Наколькі пэўныя думкі ці бачанне нацыянальнай ідэі у чынавенства яны сапраўды ставяць Лукашэнку у цэнтр гэтай ідэі, ідэйнасці гэтай? Я думаю, што можа ў нулевыя так было, бо ў той час, калі я працаваў, была хутчэй канцэпцыя пошуку ідэалогіі беларускай дзяржавы. Ну, яны проста пераіменавалі нацыянальную ідэю, я не ведаю чаму, у ідэалогію беларускай дзяржавы, але па сутнасці там... Таму што з нацыянальнай ідэі нічога не атрымалася. Да. Ідэалогія вон у Савецкім Саюзе была. Яны вот как бы взяли, нешта там перапісалі. Дарэчы, да, вось гэтую думку пра савецкі падмурак гэтай как бы сістэмы, да, вы працягнулі, але пагаджуся, што перапрацавалі пад ідэалогію і спрабавалі яе шукаць. І, дарэчы, я нават калі вучыўся у акадэміі пры прэзідэнце, там першы толькі там семестр паспеў, там потым сышоў, там таксама ж было абмеркаванне ідэалогіі. І тады ж прыйшлі да высновы, што няма ідэалогіі. Ну, вот сидзелі там чыноўнікі рознага ўзроўню, казалі, ну няма ідэалогіі, мы пакуль у працэсе яе выпрацоўкі. Але я памятаю, калі вучыўся ў універсітэце, таксама было тое, я здаваў нават экзамен па ідэалогіі беларускай дзяржавы, і там таксама мы прыйшлі да такой высновы. Яна пакуль у працэсе выпрацоўкі гэтай ідэалогіі, там 10 год прайшло, а яна ўсё ў працэсе выпрацоўкі. А тое, што не атрымліваецца, чаму? Таму што вось вы вельмі как бы заўважылі слушна пра тое, што дагэтуль яны заўсёды ставілі Лукашэнку ў цэнтр. Потым спрабавалі зноў ставіць Лукашэнку ў цэнтр. А потым, калі зразумелі, што ну, не напішаш, как бы, ну, Майн кампф сапраўды, паспрабавалі шукаць штосьці іншае без яго, а складана намацаць. Складана, бо, ну, па-першае, трэба шчыра з людзьмі размаўляць, праводзіць нармальную сацыялогію і напісаць тое, што скончылася ўсё чым. Мне вось зараз нават падаецца, гэтую дырэктыву прынялі. Скончылася ўсё тым, што напісалі нейкі дакумент,
які павінен спадабацца Лукашенку. Можа, ён і не ў цэнтры стаіць. Яны замянілі слова Лукашенка там на інстытут прэзідэнцтва, там яшчэ штосьці, але галоўнай мэтай гэтага дакументу было не сапраўды намацаць беларускую нацыянальную ідэю, а напісаць такі дакумент, які спадабаецца таму чалавеку, які яе замовіў. Гэта Лукашенко. Ну вось таму і атрымоўваецца тое, што вельмі складана назваць. А напісаць не атрымліваецца канчатковы варыянт, таму што ў Лукашэнкі бачанне з раніцы адно, к вечару другое. Гэта таксама і па-трэцяе, я думаю так, і па-трэцяе, я думаю, што ну, как бы яны ж умясціць усё на 2-3 старонкі, гэта ж, ведаеце, даволі складана, калі размова ідзе пра такія сур'ёзныя рэчы, як нацыянальная ідэалогія. А ён кажа, ну што вы мне тут прыносіце тамы ленінскія, прынесіце мне на 2 старонкі. Ну гэта ж складанае пытанне, філасофскае пытанне, тут трэба шмат чаго разважаць, думаць, а ён хоча, каб гэта былі такія, да, тэзісы. Ну так не працуе, ну то бок пошук простых адказаў і тэзісаў у нас вельмі складанае глобальнае пытанне, ну вось яно прыводзіць да таго, што не могуць яму пакласці тое, што ён хоча. Артём, давайте трошку пра асабістае. Мне просто цікава, таму што я досыць шмат сустракаўся і працаваў з чыноўнікамі рознага ўзроўня, быў там і парламенцкім журналістам, дзе былі так званыя дэпутаты, дзе таксама і чыноўнікі, і былі размовы пра то, ой, а я ж таксама ў беларускамоўнай школе некалі вучыўся. Ну, все забыл, ничего не могу сейчас сказать на чистом беларускам языке. Адкуль у вас? Мова? Я вучыўся ў школе, у нас такі былі профільныя класы, у меня быў профільны клас беларуская мова і гісторыя. Вось, таму ў той час я как бы шмат вучыў, выкарыстоўваў беларускую мову, зразумела, потым, канешне, я дайшоў ад гэтага, бо, ну, как бы такая, як кажуць, людзьмі, з якімі стасаваўся, менш выкарыстоўвалі беларускую мову, ну, так рускаязычнай, як кажуць, да, рускамоўнай асяроддзі быў, але, ну, засталося па памяці наш, так, калі выкарыстоўваць беларускую мову часцей, размаўляць, і даволі хутка назапашваецца, а дома у сям'і, ну, как бы заўсёды было добрае стаўленне да беларускай мовы, мы нават там дзесьці там раз у тыдзень, раз у 2 тыдні там маглі з мамай там паўдні паразмаўляць па-беларуску. А у той момант, вось калі вы беларускамоўны там клас, там, ну, вучову не адчувалі не ў класе, а па-за яго межамі, там, скажем, сярод сяброў, там, у іншых там нейкіх месцах сябе белай варонай, што все нармальныя людзі не замарачваюцца с этим беларускім языком, урокі пропускаюць, а я тут вот сяжу, зубру нешта там вот вучу і там шчабятаць магу па-беларуску нормально. Ну, не ведаю, мне падабалася, па-першае. Ну, я ў першую чаргу шоў, скажу шчыра, на гісторыю. То бок меня цікавіла гісторыя. А беларуская мова ўжо было як дадатак, але ж пры вывучэнні беларускай гісторыі Беларусі, бо на сусветнай там, как бы, мне менш падабалася, больш гісторыі Беларусі цікавіўся. І беларуская мова шла как дадатак, і гэта ж вельмі добра, ну, дапамагае, калі ты здаеш экзамены там. Вось, таму я да гэтага нармальна ставіўся, і, дарэчы, у гэтым сэнсе гэта ж профільныя класы, яны былі дзесьці то ли 7-й, то ли 8-й клас, і я тады мне прынёс сябра касеты групы НРМ. Вось, я чаму успомніў, я слухаў на касетах НРМ, мне так вельмі падабалася, класна, такі там рок, музыка, вось, беларускамоўная, класная, я думаю, ну, так гэта ж круто, то чаму не? Вось, таму у мяне не было такога, што, і нават у нас у школе не было такога, што там, ой, беларускамоўныя калхознікі. Так не, ну, нормально, просто так не было такого. Вось у той час, калі я навучаўся, наадварот, мне падаецца, было такое даволі добрае стаўленне да беларускай мовы, мы шмат там нейкіх пастановак па беларускай літаратуры ставілі у там у школьных там нейкіх мерапрыемствах. Па-рознаму было, таму мне падаецца, вось у той час у нас у школе у нас вельмі добрая настаўніца была беларускай мовы літаратуры, яна класная наша была. То бок усё как бы зрабіла такая была як бы абстаноўка, што нічога дрэннага ў гэтым не было. Але, напрыклад, пасля беларускай мовы ці літаратуры мы нармальна шлі, размаўлялі там па-рускі і все окей. Ну, я б не сказаў, што это все окей. Я маю ўвазе, што гэта не выклікала, как бы, да, як кажуць, ну, нейкага хейту, да, такога там дрэннага стаўлення з боку іншых школьнікаў, не?
Вот, дарэчы, таксама цікавы момант пра чыноўнікаў і мову. Наколькі, як вы лічыце, ўсё ж такі чыноўнікі, вот, ну, калі зменіцца там улада, зменіцца бачанне там ці нацыянальнай ідэі і ўвогуле падыхода дзяржавы да выканання сваіх жа законаў, ну, да прыкладу, закона о дзяржаўнай службе, закона о мовах, паводле якіх чыноўнікі мусяць ведаць абедзве дзяржаўныя мовы. Наколькі чыноўнікі, ну, как бы без, там, скажем, супраціўлення, без злосці прымуць гэтае? Я, дарэчы, зараз как бы, ну, пры прыняцці на дзяржслужбу я не думаю, што хтосьці скажа, што не ведае беларускую мову, просто што яны не змогуць нармальна напісаць, там частка з іх. Дарэчы, я калі на звароты адказваў, мне вельмі шмат прылятала, бо з памылкамі нават па-беларуску там праверу штось там носіць да кагосьці, але ну памылкі робіш, гэта такое бывае, але вось прылятала на гэта, бо шмат зваротаў у сферу культуры на беларускай мове было. Вось. Але я думаю, нармальна прымуць. І нават зараз не тое, каб было такое, што ой, опять на беларускай мове. Не. Ну так, трохі было, блин, будуць опять памылкі, потым будуць падкрэсліваць з чырвоным там той чалавек, які там, напрыклад, напісаў зварот, і ён атрымае адказ, і там прыйдзе, прынесе, вось, вы з памылкамі адказваеце. Але, ну, было такое трохі ну, складана, але такога, што ніколі не буду ні на якай беларускай мове адказваць. Не, ну, ёсць закон аб зваротах грамадзян, ты павінен адказваць на той мове, на якой зварот ёсць. Ну, агулам, можа быць, ведаеце, было такое нейкі час, ось, напрыклад, нават хочацца выступіць на какой-то публічным мерапрыемстве на беларускай мове, бо там, напрыклад, там нейкія мастакі выступалі на беларускай, яшчэ ж хтосьці, ты думаеш, ну, можа, трэба выступіць на беларускай, думаеш, не, можа, і не трэба, можа, не так коса паглядзяць, як кажуць. Вось такое было. Такое было. А вот гэтая перасцярога, што з-за выступу чыноўніка з аддзела культуры на беларускай мове коса паглядзяць, гэта, ну, не ўспрымалася вот вами асабіста, што гэта што-то ненармальнае? Ну, конечно, не, успрымалася, і заўсёды думаеш, ну, так, што, ну, гэта мы павінны размаўляць па-беларуску, мы ж беларусы, але мне падаецца, ўсё ж такі гэта такі на той... У Менску, дарэчы, з гэтым было прасцей, мне падаецца. У Менску было больш беларускамоўных, а вось у Брэсце чыноўнікі, дарэчы, было менш беларускамоўных, і мне падаецца, у рэгіёнах яно так бы больш медленно даходзіла да рэгіёну, то бок тая старая нарацыя про то, што беларуская мова, на ёй размаўляе толькі апазіцыя, ужо ў Мінску пра гэта давно забылі, ўжо ўсе размаўлялі па-беларуску, а да рэгіёнаў яно вельмі медленно ішло, і ўсе думалі, блин, а можа яшчэ падумаюць штосьці коса, гэтак далей, таму я думаю, з-за гэтага было, але, ну, разуменне такое, што, ну, так, глупства, ну, канешне, глупства. І я паўтарусь, я калі быў у Мінску, там у Міністэрстве культуры было шмат беларускамоўных людзей, якія добра размаўлялі, выступалі публічна на беларускай мове, нічога ў гэтым дрэннага ніхто не бачыў, я думаю, ну так можна как бы і ў нас значыцца, але, ну, вось такое разуменне, што ёсць яшчэ ідэалогіі, які будзем, можа, глядзець, што ты там задумаў, гэта так трохі, можа, стрымлівала. Такі пяты аддзел у выканкаме, да? Ну, мне падаецца, заўсёды ўсе так трохі, да, думалі пра гэта, што, ну, мала ли. Я просто прыгадываю, дзесьці таксама ў 19-м годзе мы размаўлялі з былым кіраўнікоў таварыства беларускай мовы, і ён сказаў такую фразу, што, ну, беларусы ж людзі законапаслухмяныя і вельмі любяць браць прыклад з кіраўніка. І кажа, калі да улады ў Беларусі вот на наступных выбарах, умоўна кажучы, там прыйшоў, стаў прэзідэнтам беларускамоўны палітыкіня, там, без розніцы, ну, 19-й год, пра палітыкіню яшчэ ввогуле размовы не было, але беларускамоўны чалавек прыйдзе да ўлады, то буквально, кажа, месяц-два і пачнуць гаварыць па-беларуску міністры, якія пад ім, яшчэ там паўгады і супрацоўнікі, чыноўнікі ў міністэрствах, праз яшчэ паўгады увогуле чыноўнікі у іншых там больш нізкіх структурах,
А потым і ўсе беларусы падумаюць, што вот дык он ж там ж вот начальнік говорит по-беларуску. І так паступова так вот законапаслухмянасць спрацуе на такую беларусізацыю ці вяртанне мовы у грамадства у шырокім разуменні. Праўда ці не? Ведаеце, я ў гэтым сэнсе, мне падаецца ўжо грамадства, мне падаецца у 19 годзе магчыма так, але вось зараз грамадства пасля 20-го года, ну, як так бы мовіць, перарасло гэту патрыархальную сістэму, дзе ўсе глядзяць наверх. Так, зараз яно так працуе, але гэта просто, ну, з рэпрэсіяў і ціску. Я думаю, што зараз ужо ёсць запыт на беларускую мову і знізу, а чыноўнікі, калі сапраўды прыйдзе, ну, то бок, вось грамадства яно само хоча ўжо размаўляць, мне падаецца, у нейкай ступені на беларускай мове, але сапраўды просто трэба папулярызаваць, да, больш там беларускамоўных школ открываць, але тут дзяржава трохі замінае. І ў гэтым сэнсе, я думаю, так, калі прыйдзе чалавек і прыйдзе ўлада, якая будзе спрыяць развіццю беларускай мовы, то гэты працэс, ён даволі хутка просто актывізуецца. Ён, мне падаецца, нават не гледзячы на тое, што там кажуць зараз, то беларускамоўных зусім у Беларусі там не засталося, усе рускамоўныя. Ну так, штодзённа ўсе размаўляюць па-расійску, але калі пачне з чалавекам размаўляць па-беларуску, ён будзе спрабаваць табе адказваць па-беларуску. Гэта вось шмат калі так адбываецца, і яно будзе адбывацца, і нармальна, калі сюда людзі з'язджаюць, пачынаюць больш стасавацца па-беларуску, все окей, учорашнія рускамоўныя, якія нават і не ведалі мову, все хутка навучаюцца. Але Артём, давай гаварыць шчыра. Такіх людзей ёсць, але іх все одно не шмат. Можа быць, у нас вот абмежаванае кола больш такіх вот сапраўды такіх, пра якіх мы гаворым, але калі браць шырэй, то нават в эміграцыі рускамоўныя прыязджаюць, і пераважная большасць незаангажаваных у розныя працэсы, яны вывучаць і польскую, і літоўскую, і грузінскую, не кажучы ўжо пра нямецкую і англійскую, а беларускую, ну как-то вот, а зачем? І вот сапраўды, а навошта? Вот у эміграцыі, навошта? У цябе і так праблем хапае, у цябе галава баліць, і пачынаючы ад вывучыць мову мясцовую, там легалізацыя, праца, ўсё астатняе, а тут яшчэ і вот беларускую, якая вот, а навошта? Ну, глядзіце, калі адбылася паўнамаштабная агрэсія ў дачыненні да Ўкраіны, шмат хто з рускамоўных сталі хутчэй выкарыстоўваць беларускую мову, каб прадэманстраваць сваю нацыянальную ідэнтычнасць, што яны не рускія, што яны не датычны да гэтага. Ну, вось я думаю, што дэманстрацыя гэтай ідэнтычнасці, яна будзе людзей как бы падціскаць, рабіць такія крокі. Каму ўсё роўна, ну, гэта ўжо іншае пытанне, да? Калі чалавек не хоча дэманстраваць сваю ідэнтычнасці, ну, ён можа потым зразумее, што гэта патрэбна, калі можа гэта нейкія будуць гэтага дадатковыя прыемныя бонусы, як кажуць, да? Штосьці яшчэ. Але я думаю, што тут я аптыміст у тым сэнсе, што все будзе добра ў сэнсе мовы, калі па-першае не будзе вось гэтага трыгернага ціску, што гэта мова асацыюецца там з нейкай выключна з БЧБшнай дзейнасцю, але яго ўсё менш і менш, акрамя там нейкіх там зусім маргіналаў тыпу азаронку, да, гэта менш раскручваецца. І дарэчы, нават прыклад вось нядаўная навіна, дзе вось гэтая зорка тыктоку, блогерша беларуская з чырвона-зялёным сцягам, але там напісала дызрэспект, да гэтай інстасамкі і выкарыстала беларускую мову. Ну, так, там, можа, нам не падабаецца как бы кантэкст гэтай ўсёй гісторыі, але вось выкарыстала і прадэманстравала гэту нацыянальную ідэнтычнасць, казала. Вось, там... Ну, ведаеце, калі Лукашенко хоча выказаць сваю нязгоду, як тая вот блогерша з інстасамкай, а ён з апанентамі, ён таксама пераходзіць на беларускую мову, успамінаю слово там змагары, свядомыя. Ну, ведаеце, гэта дзесьці Лукашенко я бы тут не хацеў абмяркоўваць у гэтым сэнсе, бо зразумела, што ён проста зневажае такім чынам, але сам факт выкарыстання мовы як фактара, які дэманструе адрозненне ад чагосьці іншага, гэта ўсё ж такі хутчэй пра тую самую нацыянальную ідэнтычнасць, і яна как бы можа быць па-рознаму, але вось гэта інструмент. Я думаю, што вось у розных умовах
выкарыстанне гэтага інструмента яно будзе патрэбна ўсё большай колькасцю людзей, калі асабліва гэтаму будзе спрыянне, і калі сапраўды прыйдзе спрыянне з боку дзяржавы, конечно, без дзяржаўнага спрыяння все, скажем так, калі і будзе рухацца, то на стагоддзе можа быць не спрыянне, а хаця ж бы не замінаць гэтаму. Вось так. Слухайте, вот давайте узгадаем, там пачынаючы з 15-го года і там далей там до 20-го года нават. Мы памятаем дзейнасць і Сымбальбая, і кампаніі Годна, і вот табе крама з нацыянальнай сімволікай у цэнтры Мінска каля акадэміі міліцыі. Фактычна, і дзень вышыванкі, і розныя фестывалі, якія яны ладзілі беларускамоўныя. Ну там недзе там троху, конечно, былі праблемы, но по вялікаму рахунку то не заміналі. Але сказаць, што дзякуючы таму, што не заміналі, і бау, і выбух, не было. 5 год гэта не так шмат. Если бы 20-й год не адбыўся, далей бы ўсё так развівалася, я думаю, зараз была бы зусім іншая карцінка. Ведаеце, я думаю, што 5 год гэта не так шмат. Давайте ўсё ж такі лічыць тут гістарычнымі такімі кантэкстамі. Я думаю, 5, 10, 15 год, каб так все адбывалася далей, каб больш такіх крамаў адкрывалася, каб больш такіх мерапрыемстваў. Слухайте, зараз накупалі там, дзе у Сулах, да, по-моему, маёнткі Сула, колькі людзей было, і там, ведаеце, цікавасць да нацыянальнага ёсць. Калі яно перарасце ўжо ў практычнае выкарыстанне штодзённай беларускай мовы, гэта магло бы адбыць. Я думаю, што адбылося бы 5-10 год бы дастаткова, каб не заміналі. А калі спрыяць, можа і хутчэй. Не заміналі, для гэта як мінімум павінна быць дзяржава нацыянальнай. А вот я не адзін раз чуў, што ёсць дзяржава, Рэспубліка Беларусь, але гэта не нацыянальная, а дзесьці нават антынацыянальная дзяржава ў дачыненні да беларускасці. Это правда ці не? Падтрымліваеце эту думку? Гэта такое складанае пытанне, бо наша сённяшняя размова, яна, дарэчы, з такой пачыналася, што вось пад нацыянальным што мы разумеем. І хтосьці скажа, слухайце, вось вы кажаце, такое, гэта нацыянальнае, а вось тое, што мы робім, гэта не нацыянальнае. А яны скажуць, слухайце, а чаму так? Чаму вы вырашылі, што вось гэта нацыянальнае, гэта антынацыянальнае? А мы лічым, што вось так рабіць, гэта нацыянальнае. Вось тое, што мы развіваем дажынкі, да, гэта а чым гэта не нацыянальнае? Ради Бога, калі яны па-беларуску, там ёсць і па-беларуску. То могуць быць і дажынкі. Ведаеце, я ехаў па Тэхасе, і я бачыў вось з гэтых цюкоў саломы такіх жа самых дажынак, які у Беларусі. Я просто кажу про тое, што вось тут, калі краеугольным камнем ставіць мову, я згодны, што да, дзяржава зараз 100% не нацыянальная. Але калі казаць пра захаванне дзяржаўнасці і будаванне нацыі не на падмурку мовы, а гэта спрэчнае пытанне, супярэчлівае. Можна пра гэта пагаджацца, можна не пагаджацца, ёсць розныя падыходы, але калі казаць пра будаванне нацыі на падмурку мовы, то я пагаджуся, што зараз дзяржава не з'яўляецца нацыянальнай. Вось тут краеугольны камень мова. Калі сыходзіць, што нацыянальная дзяржава гэта не толькі мова, вось тут уже пачынаюцца... А што яшчэ? Слухайце, нацыя гэта устойлівая такая супольнасць, якая пражывае на пэўнай тэрыторыі і усведамляе сябе нацыяй. Вось гэта падмурак нацыянальнай дзяржавы. Тэрыторыя, людзі, народ, які усведамляе сабе і сваё гістарычнае там месца ў гісторыі. А беларусы усведамляюць сябе, сваё месца і ўсё тое астатняе, яны ўжо разабраліся, хто яны? Беларусы, тутэйшыя, рускія са знакам якасці, ці неважна, хто мы і на каком языке. Вось мне падаецца, беларусы, вось гэтая самасвядомасць, яна ўжо ёсць. Але пытанне падмурак яе, вось ён розны, вось тут пытанне. То бок, беларус паўтаруся, вось я гэту тэзу ўжо паўтаруся, беларус з бел-чырвона-белым сцягам і беларус з чырвона-зялёным сцягам, яны оба лічаць сябе беларусамі. То есть два розных падмуркі. Так. Але адзін кажа, слухай, ты не беларус, бо ты не базуеш падмурак на мове.
а другі кажа: слухай, ты не беларус, бо ты выкарыстоўваеш той сцяг, які выкарыстоўвалі там нейкія нацысты. І стаіць два беларусы, якія хочуць жыць на адной тэрыторыі у сваёй дзяржаве, якія хочуць, каб іх дзеці там жылі, якія усведамляюць, што яны беларусы, і якія хочуць, каб іх дзяржава працвітала, каб было усім добра, каб не было вайны, да, каб можна было бізнес там адкрываць, там працаваць, займацца чым хочаш. І вось тут пытанне как бы у гэтым. І калі шукаць больш такіх рэчаў, якія нас падзяляюць, можна знайсці. Вось мова, гэта вось адныя нацыянальныя, другія антынацыянальныя. А калі шукаць рэчы, якія нас збліжаюць, можна большага знайсці. І выясніцца, што чалавек, які будуе там, як кажуць, ідэях постсавецкіх, ён скажа: слухайце, песняры на беларускай мове спявалі вельмі добра, мне падабаецца. Ён не скажа, што, да, то бок, а той, хто там вельмі так нацыянальна арыентаваны, вось так вельмі радыкальна, ён скажа: глядзі, калі ты будзеш бараніць зямлю ад маскалёў разам са мной, то, можа, мы і знойдзем кропкі как сутыкнення. Ведаеце, вось у гэтым, мне падаецца. Але, да, мне падаецца, вось гэтыя два падмуркі, раней яны как бы суіснавалі. Зараз рэжым вырашыў выціснуць адзін з гэтых падмуркаў, знішчыць яго фактычна. І з гэтай ідэалогіі яны, дарэчы, БНР, да, канцэпцыю БНР проста выкраслілі, як будто бы гэтага не было, а яно ж было. Вось. І гэта, вось, мне падаецца, трагедыя таго, што адбываецца пасля 20-го года, што гэты рэжым, сапраўды проста как бы пайшоў шляхам знішчэння часткі нацыі. Вось гэта страшная трагедыя. І, на жаль, рэакцыя, яна даволі адэкватная з таго боку часткі нацыі, якую знішчаюць. Вы нас знішчаеце, і как бы, а як нам рэагаваць? Другую как бы шоку падстаўляць. Хтосьці можа, а хтосьці не можа. Артём, а уявіць сабе вот сітуацыю, знішчэння няма, но ёсць два падмуркі. Вот адна дзяржава, адзін будынак, але падмуркі розныя, і у іх там розны ўзровень, розная устойлівасць, розная как бы здольнасць да карозіі там ці там да рассыпання. На гэтых вот розных падмурках, рознаўзроўневых, з рознымі нахіламі будынак нейкі узвесці можна? Можна, я думаю, можна. Трэба просто... Ці не занадта каравы ён атрымаецца? Ведаеце, як кажуць, можа і каравы, але наш, як кажуць, вось, как бы шляхам памылак, шляхам нейкіх кампрамісаў. Чаму не? Таму што, напрыклад, вось, якасць, можа, нейкага такога прыкладу. Глядзіце, ёсць дзяржавы, дзе ёсць там две партыі, якія паміж сабой, да, там змагаюцца. Адні там, мовна кажучы, там ліберальныя, другія кансерватыўныя. Таксама ж розныя падмуркі. Выбачайце, гэта ўжо у пабудаваным доме на адным грунтоўным моцным падмурку змагаюцца адзін, хто будзе сёння вячэру гатаваць. Не, я пагаджуся, але цалкам, што і карані же гэтых двух как бы партый, гэтых структураў у шмат якіх дзяржавах яны з двух розных падмуркаў выраслі, да? То бок у адных падмуркам была ПНР, напрыклад, як у Польшы, а ў іншых салідарнасць. І пабудавалі, дамовіліся. Зато яны агулам базуюцца на адзіным нацыянальным, этнічным і ідэнтычным падмурку. Так, тут я пагаджуся, і вось тут просто у нашай сітуацыі нам трэба будзе, нам складаней. Вось такая наша геаграфія, такая наша гісторыя, нам трохі складаней будзе, але ў гэтым нашай моц. Я звярнуся да вот гэтага моманту, як вы сказалі, што калі вот прыгадалі мы гэтую гісторыю, як это шла мягкая беларусізацыя там пасля там ці чагам там з 10-го, умоўна кажучы, з 11-го там і да 20-го года, і казалі, вот калі б шло паціху, можа 20-й год быў памылкай? Не, гэта не памылка ні ў якім разе. Чаму? Вот глядзіце, я чуў такую, да прыклад, тэзіс, што паўстанне Каліноўскага было памылкай. Таму што было відавочна паўставаць супраць імперыі расійскай, гэта самазабойства. І чым это скончылася? Траціна палягла на палях і на шыбеніцах, траціна была вывезеная ў Сібір, і траціна сказала: ой, все, мы поляки, ничего не знаем. Угу. І
і ўсё. А вот займаліся б яны адукацыяй, прасоўвалі б гэтыя ідэі, ну то есть шлі б шляхам мяккай беларусізацыі, і Кастусь ажаніўся бы са сваёй дзяўчынай і сям'ю б завёў, і астатнія б ні ў Сібір не папалі і не паляглі б, і ўсё астатняе. Я, дарэчы, чуў тое ж самае і пра паўстанне салідарнасці ў 80-х годах, што таксама дарэмна таму, што было відавочна. Вот. Ну і, безумоўна, як працяг 20-й год. Чаму? Вот шлі бы сабе далей вот так, 19-й год быў працягваўся у нас, так бы, можа, паціху і... Ведаеце, тут штосьці у нас вельмі цікава гэты эфір, як кажуць, да, шмат мы разважаем пра два розных падыходы. Такая беларуская наша праблема. Две душы, Гарэцкі яшчэ сказаў. Так, но... так, таму я думаю, што тут таксама ёсць людзі, ёсць меркаванне, ёсць пазіцыя, якая кажа, любыя актыўныя рэвалюцыйныя такія выбрасы, выклікі, якія ты не ўпэўнены, што яны прыведуць да выніку, не трэба гэтага рабіць, трэба ісці шляхам рэформаў, мягкай сілы, беларусізацыі, там стварэння нацыі без такіх вот значных рэчаў. Але маё меркаванне, я хутчэй усё ж такі стою на пазіцыі тых, што і паўстанне Каліноўскага, і стварэнне БНР, гэта таксама такое дзеянне гістарычнае, і 20-й год, і там і 91-й. Все гэтыя працэсы, ведаеце, гэта вельмі важна вось для той самай нацыянальнай ідэі і нацыябудаўніцтва. Бо нацыя, яна будуецца на такіх рэчах, на якіх можна абаперціся. Ну, вось, зразумелая рэч, Кастусь Каліноўскі. Каго любіш? Люблю Беларусь, то ўзаемна. Ну ўсё, гэта ўжо з крыві беларускай ніяк не дастанеш. Яно ёсць у любога. БНР, стварэнне дзяржавы, па ўсім свеце палыхае, усе ствараюць, спрабуюць, калі рушыцца гэта імперыя, стварыць сваю дзяржаву. І знайшліся людзі, якія вырашылі пабудаваць у гэтым хаосе, стварыць сваю нацыянальную дэмакратычную дзяржаву. Ну гэта ж круто, гэта заўсёды ў цябе будзе адклікацца. Нават стварэнне БССР, як рэакцыя на БНР. Ну, тут таксама ж, і нягледзячы на ўсе складанасці, атрымалася. Тое ж самае пра 20-й год. Грамадства перарасло тую ўладу, якая была, таго Лукашенка, якога быў. Яны ж, ведаеце, людзі ж не дурныя. Людзі проста хацелі жыць лепш. І разумелі, што вось пры гэтай уладзе, пры гэтым чалавеку, нават не пры гэтай уладзе, не пры гэтай сістэме, пра сістэму размова не шло, пры гэтым чалавеку не будзе шляху далей. Ён все, цягне ўжо назад. І поэтому яны хацелі не вось гэтага Лукашэнку, а такога новага, апгрейджанага, такого ж самага Лукашэнка. Такого больш сучаснага. У выпадках гэта не быў бы Лукашенко. Это не быў бы Лукашенко, хацелі другога чалавека, які правядзе рэформы, больш дэмакратычныя. Чаму не? Ніхто не хацеў другога Лукашэнку. Я хутчэй складна лічыць, што людзі хацелі проста больш свабоды, больш магчымасцяў і рухацца далей. І вырашылі, што... Беларусы хацелі свабоды, каб потым прымаць рашэнні, адказваць за гэтыя рашэнні самі. Што такое 20-й год быў? Усе ўзялі на сябе адказнасць. Паспрабавалі. Вось, і гэта ўжо ўсё. І гэта... Хтосьці будзе казаць траўма, хтосьці будзе казаць гераізм, подвиг грамадства, людзей, народу. Ён ужо застанецца ў гісторыі, і гэта будзе таксама ўжо той кропкай, якая у беларускай нацыі будзе убудавана ў яе. Я не ведаю, як далей будзе там усё развівацца. Можа, яна будзе па-рознаму падавацца. Так это залежыць ад таго, якая можа потым будзе ўлада, можа ўсё ж такі якім чынам пойдзе далей дзяржава развівацца. Бо калі, напрыклад, там Расія захопіць Беларусь, то зразумела, што 20-й год гэта так і застанецца. Мяцеж, праплачаны палякамі, амерыканцамі, англасаксамі, там я не буду іншыя словы выкарыстоўваць, якія выкарыстоўваюць розныя там прапагандысты. Але так, зразумела. Але калі будзе нармальная далей у нас дзяржава беларуская, ўсё роўна нават у гістарыяграфіі, у гісторыі будзе гэта разглядацца як нейкі такі вельмі важны нацыяўтваральны працэс. Я ўпэўнены. І таму я думаю, што на гэтых кропках, на вось гэтым міфе, як кажуць, нацыянальным, будуецца нацыя. Таму
калі б гэтага не было, можа не было бы падмурка. Вось тут я ўсё ж таки лічу, што падмурак павінен, бо калі ўсё вельмі добра ідзе, то потом вельмі лёгка просто і размываецца і ўсё. У нас, дарэчы, вот ўсё зроблена для таго, чтоб стварыць уражанне, што гэтага падмурку няма. Таму што калі спытаць у беларусаў, а вось каго б вы ведаеце з гістарычных постацяў герояў Беларусі, ну хто? Ну, все назовуць, ну фактычна кожны, я думаю, назаве Кастуся Каліноўскага. Можа, хтосьці падумаўшы назаве Касцюшку. Ну, можа быць, там хтосьці падумаўшы там яшчэ там аднаго другога чалавека з гістарычных постацяў назаве, і ўсё. І так думаеш, ты шо ж мы такая за нацыя, у нас же ж там нічога няма, ні герояў гэтых. Дзе наш пантэён герояў? Нема, а раз, два, я абчолся. На каго раўняцца няма, так можа мы нічога не... Мне падаецца, вось тут нам трэба ісці такім шляхам, вельмі, як кажуць, хітрым. Мне падаецца, нам просто трэба казаць, што усе, нават ураджэнцы Беларусі, гэта таксама нашыя нацыянальныя героі. Бо чаму гэта важна, сапраўды павінен быць гэты пантэон, і часам ёсць людзі, якія зразумела, вось, ну, то бок ёсць Кастусь Каліноўскі, тут усё зразумела на 100%. О, не, это польскі мяцежнік, который тут збіў з панталыку беларускіх мужикоў. Дарэчы, Гігін, я чытаў і Дзюкава там гэтую працу спрабаваў там чытаць, і Гігіна гэтыя, ну, гэта ўжо, гэта рускія могуць спрабаваць размазаць. Гэта ўсё там заходнерусісты, але ну как бы для беларусаў ўсё збольшага зразумела. Ну то бок вось ёсць беларус, які хацеў, каб была там беларусам знайсці для іх месца ў гэтым свеце, і за гэта как бы паплаціўся жыццём, тому што яго там забілі рускія. Ну тут усё зразумела. Там нават у савецкі перыяд ён же таксама лічыўся героем, бо там была класавая барацьба, там трохі іншая, але так ці інакш бачыць. Там супраць царызму. Да, знайшлі кропкі сутыкнення, як кажуць. Але вось тут усё зразумела. Але, ну, напрыклад, вось я упэўнены, што Вялікая Айчынная вайна выклікае велізарныя споры, да? Ну, вось, тыпу, беларус, які ваяваў у Вялікую Айчыну і там загінуў, баронячы там Магілёў, напрыклад. Так герой ён ці не герой? За савецкую ўладу ён загінуў, ці за Беларусь ён загінуў, ці ён ввогуле беларус. А беларус, які... Ён лячыў сабе беларус. Беларус, які змагаўся з тым жа самым фашызмам, але у арміі краёвай. Арміі краёвай. Таксама, да, будуць... Зараз помнікі знішчаюць. Вось, і вось гэтага не павінна быць. Увогуле знішчэнне помнікаў – гэта вельмі дрэнная рэч. І я адзінае, што ёсць, зразумела, вы можете задаць кантраверсійнае пытанне, напрыклад, пра помнікі Леніна, да. Суворову бюсты, да, Дзяржынскага. Тут, канешне, трэба вельмі добрую такую дыскусію грамадскую правесці. Я лічу, што паціхеньку яны просто знойдуць сваё месца ў музеях, кудысьці просто. Вось. Але, напрыклад, вось ёсць музей Суворова ў Кобрыне. Ёсць музей сядзіба Касцюшкі у Косава. І глядзіце, ну нейкім чынам суіснуюць. Вось хто першы пачаў знішчаць помнікі-то? Ну вось рэжым Лукашэнкі, які крычаў, што а вось яны там прыйдуць, будуць знішчаць усе помнікі і гэтак далей. Ён першы пачаў. І я думаю, што ўсё ж такі ў беларускай нашай вось гэтай талерантнасці, як вы яе так падкалолі. Мне падаецца, у гэтым кантэксце у нас ёсць магчымасць быць талерантамі гістарычна ў гэтым кантэксце. Вось я думаю, што гэта цалкам магчыма, бо палякі не разумеюць гэтага. Я размаўляў з Камілем Класінскім, і ён кажа, што вось для мяне гэта як у вас можа ў адной вобласці быць два музеі, адзін Суворова, другой Касцюшкі. Яны ж ворагі, як гэта можа быць? Я говорю, а можа, вось так. Не тое, што яны ворагі, а тое, што Сувораў гэта той чалавек, які знішчаў беларускага народа. Так, гэта зразумела. Але как бы як падаць гэтую гісторыю, як, ведаеце, ну, то бок тое, што гэта музей Суворова, там што можна распавядаць.
што ён рабіў, бо там зараз падача матэрыялу зразумела якая, што ён там добры салдат там і гэтак далей. Розная падача матэрыялу. Не трэба ж проста знішаць, можа трэба падумаць, як гэта рабіць. І вось у гэтым кантэксце я лічу, што ў нас адукаваная нацыя, талерантная нацыя, і гэтым трэба карыстацца, і гэты пантэон можа пашыраць. Зразумела, што Ленін і Суворов не можа быць у беларускім пантэоне як нацыянальныя героі, але нейкія героі, якія там баранілі Беларусь у гады там другой сусветнай, вялікай айчыннай вайны. Зялёныя браты. Так, розныя, да, трэба пашукаць і трэба падумаць. І ў гэтым кантэксце я думаю, што я зноў паўтаруся гэты тэзіс, знайсці, што нас падзяляе, вельмі заўсёды проста. Ну, вось вельмі проста. А знайсці, што нас яднае, што дае нам вось той падмурак, яно складаней, яно, ну, з чалавечага пункту гледжання складаней, будуць эмоцыі, але я думаю, што вось здольнасць нашага народа, нашай нацыі, ну, да гэтага ёсць. А нацыя сфармавалася? Так, я лічу так. Дурное пытанне, але што самае дзіўнае, у кожнага беларуса, з кім я гаварыў, сваё бачанне гэта. Хтосьці кажа, што да 1000 гадоў таму, другі там вот у 2020 пачала толькі фармавацца, трэці скажа, што ў 20 закончылася, ці яшчэ, а хтосьці скажа, ўжо расфармоўваецца. Расфармоўваецца, ну, цікава. Дакладна час я не скажу. Бо ну, хорошо, процесс... там 20, 30, 100, 150, 300 гадоў. Не, я думаю, што канчаткова сфармавалася беларуская нацыя вось апошні там десятгоддзі. Десятгоддзі, прычым. Так, я думаю, да. 1, 2, 3. Одно, не падаецца. Ну, апошні 10-й год уже мне падалося такое афармленне гэта адбылося. Бо пакаленне вырасла тое, якое не разумее, ну, тыпу, а чаму мы не беларусы, мы как бы радзіліся ў Беларусі, жывем у Беларусі. Чаму мы не... Таму што у гэтага вот этнаса, які пражывае на гэтай тэрыторыі, спрадвеку, як кажа Павел Церашковіч, была адметная рыса, такая набытая ідэнтычнасць называецца, калі, як у Польшчы, чалавек нараджаецца палякам, а в Англіі англічанінам. А тут нараджаецца, і праз пэўны час ён вырашае для сябе, кім ён будзе. Беларусам па астатачнаму прынцыпу, але перад гэтым рускім, палякам, літоўцам, ці яшчэ кім. Вось мне зараз гэта, падаецца, зараз гэта скончылася. Ну, зараз, я думаю, што вось расфармаванне нацыі, што вы кажаце, рускія спрабуюць залезці зноў, бо яны зразумелі, што гэта адбылося, і спрабуюць злезці зноў, щоб каб беларускі там дзяўчынка ці малады чалавек пасля школы думаў, а можа я рускі? Мне падаецца, гэта ідзе такое, але зараз, ну, я паўтаруся, самыя такія дрэнныя дурныя прыклады, яны якраз сведчаць пра тое, што гэты працэс-то, ён как бы адбываецца і адбыўся. Хутчэй за ўсё, калі, прабачце, нейкі блогершы ў тык-току, яны кажуць, ну, как я беларуска, що вы абражаеце Беларусь. Гэта шмат пра што кажа, бо ну уже пакаленне з'явілася тое, якое, ну, яны просто, вось людзі, які нарадзіліся там у Савецкім Саюзе, яны яшчэ магчыма, да, там думаюць, ну да, вось вроде беларус, а как бы нарадзіўся в Савецкім Саюзе, там і там тая культура была, тое, хтосьці можа там яшчэ штосьці, а зараз ужо гэтага няма. Ну, пытання такога на павестцы дня, калі чалавек нараджаецца, і ён не з таго пачне казаць, слухайце, я рускі. Ну, мне кажется, падаецца, уже нараджаюцца дзеці ў тых людзей, якія нават такое пытанне сабе не ставяць. А вот тут у мяне ўсё ж таки, я не здарма спытаў, каб как бы там выказаць сваю неадукаванасць і там спрабаваць вас на чым-то подлавіць. Глядзіце, Кастусь Каліноўскі, якога мы ўзгадывалі, у прынцыпе можна сказаць, што з яго паўстання, з яго дзейнасці і дзейнасці яго паплечнікаў пачаліся нацыябудаўнічыя працэсы на гэтай тэрыторыі, беларускія нацыябудаўнічыя працэсы. В прынцыпе, яны пачаліся ў той жа прыблізны час, плюс-мінус, і па ўсёй вось гэтай цэнтральнай і ўсходняй Европе, ва ўсіх гэтых краінах. І
там уже можна спрачацца, як Смалярчук кажа, што гэта не Кастусь Каліноўскі пачаў фармуляваць і фармаваць беларускую нацыянальную ідэю, а беларуская нацыянальная ідэя сфармавала Кастуся Каліноўскага. Тут можна по-рознаму казаць, але вот пачаліся нібыта працэсы, нібыта нацыя будаўнічыя, потым працягнуліся. Там былі пэўныя складанасці, зразумелыя, там параза паўстання, тое, сёе, далей усё. Ну, неяк так паўсюль гэтыя нацыябудаўнічыя працэсы пазней ці раней, але прынамсі да там пачатку 20-го стагоддзя, сярэдзіны 20-го стагоддзя, хай сабе ўжо з нацяжкай возьмем, закончыліся, а ў нас толькі зараз. Чаму? Ну, бо у нас же ж атрымалася, што ўсё ж такі савецкая ўлада, яна ж была... Савецкая ўлада ва ўкраіне, савецкая ўлада ў краінах Балтыі. Но это не зашкодзіла ім больш вызначыцца ў нацыябудаўнічых працэсах. Так, я думаю, што нам трохі складаней было ў тым сэнсе, што Беларусь была больш яшчэ часу. Гэта под Российской империей, наша территория уходила в склад Российской империи, которая проводила больше русификации. Украина все ж таки частково была у складе іншай империи, тому, ну, территория Украины. Ну, частково. Да, частково, тому там больше уплыв мог быть з такого заходняга, бо на ўсходзе Украины таксама, там нацыбудаўніцтва давайте шыра, да, Донбас, прабачце, ну, ён атрымаўся, з чаго атрымаўся. Але я думаю, што так, это ўплыў імперыі, заўсёды ўплыў імперыі. І яе как бы канцэпцыя імперыі. То есть аўстра-венгерская яна не была такая, як расійская. Расійская была трохі іншая. Вось, і ў гэтым кантэксце, на жаль, сусед наш гэты імперскія свае амбіцыі, імперскую сваю сутнасць как бы не страціў, захаваў, і гэта працягваецца, таму і складаней, таму і ну, цяжэй ідзе. Далей вот гэтыя працэсы, завяршыць іх канчаткова при сённяшняй сітуацыі, тую, што маем мы з рэжымам, з Расіяй, з усім астатнім, без крыві абыдзецца? Я чаго пытаюся? Да прыкладу, мне мае сябры з Украіны сказалі, што для заканчэння фармавання украінскай нацыі ніхто не зрабіў больш, як Путін, пачынаючы з 14-го, а потым працягнуўшы ў 22-м годзе. Ну, ёсць такая канцэпцыя, што нацыя будуецца, как это удабряецца кроўю яе герояў. Ведаеце, я вельмі спадзяюся, што гэтага не адбудзецца. Я думаю, што нашая нацыя, яна как бы ўжо створана, яна існуе, і как бы яна зможа ўмацавацца і без тых тысячаў, сотняў тысячаў загубленых жыццяў, бо нас і так не так шмат, па-першае. І самае апошняе, чаго бы я хацеў, каб беларусы ваявалі і пагібалі. Вось такім чынам. І я думаю, што... Але я дапускаю, што гэта магчыма. На жаль. Вось пакуль такі імперскі сусед з такімі амбіцыямі ёсць, я дапускаю, што гэта магчыма, я гэтага вельмі баюся, шчыра кажучы, але я дапускаю, што гэта магчыма, але гэта не галоўная перадумова. Гэта не перадумова как бы фіксавання нацыі. Гэта не ўмова, гэта не абавязкова. Гэта можа адбыцца, і гэта паскорыць гэты працэс, але я спадзяюся, што гэта не абавязкова. Бо ведаеце, беларусы ўсё ж такі так ці інакш, але все кажуць, ну, што вы там крыві пралілі? Ну, пралілі і гістарычным кантэксце, ну, слухайце, ну, паўстанне Каліноўскага, колькі беларусаў было рэпрэсавана там за весь час, колькі ўсяго адбывалася. Ну, іншыя нацыі больш, некаторыя менш. По-рознаму было. Таму казаць нам, што мы там якая-то такая нацыя, якая менш за ўсіх праляла крыві, ну, прабачце, можа, я бы тут паспрачаўся. Пасля адыхода Лукашэнкі спробы захаваць, зацэментаваць вось гэты яго рэжым, пабудаваны ім рэжым, чыноўнікі беларускія падтрымаюць ці не? Я думаю, што ў любым выпадку нейкія змены адбудуцца. У любым выпадку. І я думаю, што выкарыстаць вось гэтую канцэпцыю, якую ён пабудаваў, і потым жыць па лукашызме, не атрымаецца. Яна проста неэфектыўная, па-першае, сістэма. Па-другое, ну, ее патрэбна будзе рэфармаваць у любым выпадку, а па-другое, ім гэта і не патрэбна. Ну, я думаю, што там будзе ўсё трохі інакш. І я спадзяюся, што усе там таксама разумеюць, там эліты так званыя,
таксама разумеюць, што трэба шукаць іншы шлях, які задаволіць усіх. Я спадзяюся, што там ёсць не дурныя людзі. Артём, а вось мы ўсе з нашымі пошукамі і нейкімі спробамі нешта сфармуляваць, напісаць, зрабіць, мы для тых беларусаў ужо атрэзаны ламоць, ці мы ўсё ж такі мы как бы будзе патрэба у нас. Я што маю на ўвазе? Так вот, любімы образ мой, вот Лукашенко там сышоў, там муры рухнули, там яшчэ што-нибудь здарылася, ёсць магчымасць вярнуцца, і мы такія вось з вами, мы такі с Артёмом разам там наперадзе бяжым, так вот, глядзіце, беларусы, якую мы вам класную нацыянальную ідэю сфармулявалі, там ззаду Лябедзька там со сваёй канстытуцыяй, там яшчэ там хто-нибудь с этими там эканамічнага рэформы, там праграмамі і ўсім астатнім. Куча ўсяго, што тут зроблена, запашана, Лявон Вольскі з новым альбомам, там яшчэ хто-небудзь, а беларусы такія там у Брэсце стаяць, вашым родным, такія, ведаеце што? Вы даўно ўжо не ведаеце, чым мы жывем, як мы жывем, што нас цікавіць. Все гэтыя вот вашыя ідэі, дзе вы іх фармулявалі? Дуйце туды, што хочаце там з імі рабіць у сваіх Варшавах, Берлінах, Вільнях, і ты вот, Клябедзька, мы тут самі ўсё і сфармулюем, і напішем, і ўсё. Вось вот это вот аб'яднанне, наколькі вот нашай падзеленай нацыі, вот нашых кавалкаў, як то кажуць, з'ехаўшых і тых, хто застаўся, мы ж все ж такі мяняемся по-рознаму. Згодны, але я думаю, што гэта ўсё ж такі штучны падзел. Няма такога падзелу, бо мы камунікуем з тымі, хто там, тыя, хто там ездзіць сюды, камунікуюць з намі так ці інакш. Ну ёсць, я думаю, хутчэй будзе інакш. Хутчэй, да, мы бяжым, нясем, вы глядзіце, як мы тут працавалі, ўсё круто, вось. А там скажу, клас, давайте паглядзім. Давайте паглядзім. Вось тут окей, Зміцер, а вось тут, Артём, не. А вось тут, можа быць, вы дзесьці можете ехаць назад з такой ідэі. Ну, я вось спадзяюся, што мы прыйдзем у тую кропку, дзе мы ўсе сядзем, і такія, вось гэта класна, гэта вось усім будзе гэтага лепш. А вось гэта, можа быць, і не, можа, давайте падумаем, як гэта перарабіць. А гэта вось не падыходзіць зусім. І яны з таго боку таксама будуць казаць, ну, глядзіце, вось у нас, мы тут таксама не сидзелі, як кажуць, на папіроўна. Мы тут вам таксама падрыхтавалі, вось то, мы кажам, ну, гэта несур'ёзна, гэта прошлы век. Ну, ведаеце, я вось хутчэй бачу гэта так, што тут вось так, вот так. Ну, то заўсёды, калі как бы беларусам пры пэўных умовах, я думаю, заўсёды зможа паразмаўляць, дамовіцца, як кажуць, там, хто выпівае выпіць гарэлкі, і ўсё будзе добра. Самагонкі. Як спявае так, наш... Крамбамбулі? Нет, наш класік. Я вып'ю самагонкі, я з'ем кавалак сала, і зноў я чалавек, я беларус. Вось, так, можна крамбамбулі. Ну, хто што? Але вось вы кажаце, ну, а хтосьці гарэлкі захоча, чаму не? Ну, не, я просто про тое, што, ну, па разуменні зайсці, я думаю, можна будзе, і, як кажуць, да, беларусы друг другу не ворагі, яны сябры друг другу. Добра, новая Беларусь, гэта які рэжым? Гэта, ну, я маю на ўвазе рэжым палітычны. Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, вялікае княства. Я лічу найлепшай формай адразу вось пасля как бы Лукашэнкі гэта парламенцка-прэзідэнцкая рэспубліка. Бо адразу пераходзіць да парламенцкай я бачу нейкія рызыкі, бо ўсё ж такі ўплыў Расіі вельмі моцны, і праз парламенцкую рэспубліку можна, ну, шмат чаго зрабіць, то бок павінна быць сістэма супрацьвагаў, каб прэзідэнт мог веціраваць нейкія рэчы, якія могуць чымсьці паграць. Ну, напрыклад, паставіць рускага, да, прарасійскага прэзідэнта і захапіць увесь парламент складаней. Хутчэй за ўсё будзе ці адно, ці іншае. Вось. І тады вось можна, каб супрацьстаяць вось гэтым такім знешнім уплывам. Таму на такі пераходны перыяд, гадоў, я лічу так 10-20, парламенцка-прэзідэнцкая было б ок. Далей трэба глядзець, можа і перайсці да парламенцкай, будзе залежаць ад знешняга кантэксту. Але я лічу, што парламенцка-прэзідэнцкая нам добра пасуе. Ну, хто б сумняваўся, што не гэтую ідэю падтрымае чалавек, які зараз узначальвае протапарламент,
і які з'яўляецца ну паплечнікам, не буду говорить, что сябар, але бліжэйшым паплечнікам палітыка з прэзідэнцкімі амбіцыямі Павла Латушкі. Ну, слухайте, все продумано, я все зразумеў, все. Не, но это правильно, стратегія, яна павінна выпрацоўвацца наперад, а не то, что нешта здарылася, а ты сядзіш і думаешь, а що нам зараз з гэтым рабіць? Все продумано. Але, Зміцер, я тут хутчэй не да персаналіяў, я ўсё ж таки ў гэтым кантэксце думаю как бы пра дзяржбудаўніцтва, і гэта не звязана з тымі ці іншымі асобамі, але ну так як вы калі вы прапаноўваеце, то чаму не? Але тут просто я хутчэй думаю пра ўстойлівасць дзяржавы і інстытута, ўжо людзі розныя, гэта ўжо не так важна. Але ну прикольно подметили. Я нават про гэта не думаў. Да, ладно, не думаў. Дзяржаўная мова, якая і колькі? Беларуская. Одна? Ну так, беларуская дзяржаўная, але я думаю, што уводзіць адзіную дзяржаўную беларускую мову будзе патрэбна таксама праз там нейкі некаторы падрыхтоўчы перыяд. На мяжы беларуска-расійскай роў капаем і каго запускаем? Кракадзілаў ці бегемотаў? Не, я, дарэчы, у гэтым сэнсе я не такі радыкальны, бо Расія гэта вялікі рынок, бо Расія гэта ўсё ж такі як ёсць, але сусед, і трэба будзе нейкія адносіны з ім выбудоўваць. Трэба будзе думаць як, але я не веру ў канцэпцыю рва з кракадзіламі з Расіі. Гэта класна гучыць, але гэта не зусім рэалістычна, і тым больш будзе залежыць ад таго, якая Расія будзе. Шмат чаго. Ну, ведаеце, нават краіны, цяперашнія краіны НАТО раней гандлявалі з Расіі, і ніякага рва не было, і ездзілі рускія туды. Ну, то бок гэта ўсё ж такі эканоміка таксама важная рэч і гандаль. Лепш гандляваць, чым ваяваць. І гэта залежыць ад таго, якія будуць яе паводзіны. Магчыма, прыйдзецца, нават, як мы раней трохі казалі, ваяваць, магчыма, прыйдзецца і ўмацоўваць мяжу і там сапраўды будаваць абарончыя нейкія лініі. Але как концепция мне не падабаецца роў з кракадзіламі з Расіі. Ну, вообще, я думаю, как бы будзе лепш за ўсё, калі это у нас будзе не беларуска-расійская мяжа, там беларуска-кітайская. Ну, дарэчы, магчыма, так можа быць. Я тут такі час жывем, што можа быць так і будзе. Дякую вялікі, Артём. На завяршэнне ўсё ж такі, як гучыць нацыянальная ідэя ад Артёма Бруханова? Ведаеце, вось я колькі думаў перад запісам гэтага эфіра, вельмі было складана, бо мне падаецца вось є сфармуляваць такое вялікае складанае пытанне. Вось то, што мы ў самым пачатку у 3-4 тэзісах, як у вас у эфірах, я нават как бы, ну, мне складана. Я не буду гэтага рабіць. Адзінае, што вось как бы нацыянальная ідэя. Как бы не гледзячы ні на што, беларусы з'явіліся, не гледзячы і насуперак усяму выжылі, і я спадзяюся, і я ўпэўнены, што мы будзем жыць у вельмі добрай, вольнай, незалежнай краіне, у якой не будзе вайны. Жыць у вольнай краіне без вайны. Такая вось. Я так сфармуляваў нешта за Артёма больш коротка, хаця, можа быць, гэта, і, конечно, не ў класычным стылі кшталту свабода, роўнасць, братэрства, але, тым не менш, таксама... І незалежнай, не забудьте. Да, не забудьте про незалежнасць. А то, що ж там, как же парламенская прэзідэнцкая рэспубліка, калі яна будзе залежная ад нека. У любым выпадку, дзякуй, Артём. Вось гэтую кнігу. Часы, калі і чыноўнік, супрацоўнік брэскага аблвыканкама выйшаў на марш і тым зламаў свой лёс, ці пабудаваў. Я думаю, што будзе добрая узгадка для вас, таму ад Еўрарадыё, праграмы Ідэя Х і мяне асабіста падзяка і з удзячнасцю за размову, якая... Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Артём Брухан, Ідэя Х. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве вечна.